У міліцыю паступіла менш паведамленняў аб супрацьпраўных дзеяннях, знізілася колькасць злачынстваў, учыненых у грамадскіх месцах. Акрамя таго, зафіксавана памяншэнне колькасці правапарушэнняў у падлеткавым асяроддзі. Актыўна ідзе барацьба і з эканамічнай злачыннасцю. Выяўлена звыш 200 фактаў, уключаючы выпадкі прысваення і растраты маёмасці. Асаблівая ўвага дарожнай бяспецы. Нягледзячы на агульнае зніжэнне колькасці ДТЗ і гібелі людзей на дарогах, Дзяржаўтаінспекцыя зараз працуе ва ўзмоцненым режиме. Сотрудниками органов внутренних дел проделан значительный объем профилактических, предупредительных, оперативно-розыскных мероприятий с целью выявления скрытых преступлений. Мы достигли определенных результатов. Можем сказать, что снизилось количество имущественных преступлений, зарегистрированных на территории области, снизилось количество преступлений в сфере наркоконтроля, снизилось количество смертей от отравления наркотиками, улучшилась обстановка по линии госавтоинспекции, практически наполовину снизилось количество погибших в дорожно-транспортных происшествиях и также раненых в них. Пры гэтым павялічылася колькасць кіберзлачынстваў. Асноўную долю складаюць махлярствы, учыненыя з выкарыстаннем інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій і крадзяжы маёмасці шляхам мадыфікацыі камп'ютарнай інфармацыі. Гэта практычна кожнае другое злачынства.